Усё на свеце ўзаемазвязана. Калі вісяць карціны, цень ад іх злучае іх са сцяною і вызначае яе паверхню. Але не ўсё ляжыць на паверхні. Усе на свеце ўзаемазвязаныя, і гісторыя выдатнага беларускага графіка можа пачацца для сучасніка з гісторыі яго ўласнай сям'і. История нашей семьи началась с того, что бабушка пережила войну и очень много об этом рассказывала. Когда ей было 8 лет, война ее застала в городе Минске с бомбежками. И получилось так, что дом моей бабушки и прабабушки находился рядом с Минским гетто. Даже они подкармливали, давали пищу детям за проволоку, и даже в нее стреляли немецкие солдаты. Особенно вот этих гамбургских егерей, вот я так уже запомнила, что это вообще, как они мимо нас проходили, таким шли строем таким, такие все разодетые, такими, главное, с маленькими чемоданчиками. Вот не запомнила, что они все с маленькими чемоданчиками такие. Когда начались гонения на евреев, еврейский мальчик и его мама не знали, где спрятаться, и бабушка и прабабушка, они откликнулись и спрятали их у себя в подвале. Когда мне попались на глаза работы Лазаря Рана, у меня просто эти картинки все встали перед глазами. Я приобрел серию работ «Минское гетто» и сделал выставку. За калючым дротам, пекла, звар'яцелае, птушачкі. Серыя афортаў «Мінскае гетта» Лазара Рана складаецца з некалькіх дзесяцігоддзяў жыцця і 17 аркушаў. Кожны з іх – асобная навела. Цалкам жа гэта магутнае эпічнае палатно, спрасаваны попел вялікай айчыннай, паслойна з 41 па 44. І ў ім не толькі аповед пра трагедыю 80 тысяч дзяцей, жанчын, мужчын і старых, знішчаных у Мінскім гета. Гэта і трагедыя сотняў тысяч пазасталых жывымі. Бо жывым трэба хаваць і аплакваць сваіх мёртвых. Лазарь Ран показал, что такое Минское гетто. И когда смотрю, как это сделано, сейчас какая динамика, вот как у него это все, видно, что идет от сердца, и это очень сильный документ. Это была очень большая мощь, художественная и, я бы сказала, и гражданская, и человеческая. Потому что то, что делал Ран, не делал никто. Па савецкіх рэаліях ён займаўся няўдзячнай працай, што не прыносіла ні грошай, ні прызнання, ні здароўя, ні душэўнага супакою. Хіба толькі часовую палёгку і ўпэўненасць. Трэба працягваць распачатае. Лазар Саулавіч Ран, графік, жывапісец, скульптар, ніколі не быў вязнем Мінскага гета, але блізкія ведалі. Ён быў ім усё жыццё. Я очень благодарна Богу, честно вам скажу. Мне повезло с родителями. У меня замечательные были мама и папа. Это вторая семья у папы. Первая семья у него вся погибла в гетто, и про это не говорили у нас дома. Это не то, чтобы было совсем уже табу, но, наверное, очень больно. У гады Вялікай вайны, пакуль суайчыннікі гінулі ў горні бою ці ў жарале канцлагерных печаў, пакуль валіліся ў ямы, Ран тварыў у Маскве. Пісаў партрэты партызанскіх камандзіраў і дзеячаў падполля, якіх пераправілі ў тыл пасля цяжкага ранення. Хто б мог уявіць, што творчасць выратуе мастака ад смерці? І ўсё ж Лазар Ран выцягнуў білет на жыццё. Вось толькі справу яго жыцця землякам не давялося ацаніць нават на юбілейнай выставе творцы ў знакамітым палацы мастацтваў, на апошняй прыжыццёвай выставе. Я просто не помню времени, когда я не знала Рана. И в это время обратиться к теме гетто, обратиться вообще к еврейской теме, сделать серию портретов еврейских писателей был подвиг. Афорты Мінскага гетта забаранілі адразу ж. У Савецкім Саюзе доўгі час не жадалі акцэнтаваць увагу на яўрэйскай трагедыі. Зразумела, яна была, але яе нібыта і не было. Ды і іншых сведчанняў лютасці фашызму хапала. Вось толькі Ран не мог змаўчаць. Нужно ли говорить о теме гетто? Я думаю, что вообще о любой теме нужно говорить. Люди должны знать.
это не главная тема. Это одна из очень болевых точек. Разговор о том, что никакого Холокоста не было, это подлые разговоры. Для Рана было очень важным рассказать, что это не только его история, а это история человечества. Да? То есть вот такая гуманистическая катастрофа, которая происходила, в общем-то, в 20 веке, да, в век цивилизации. Осознать это, осмыслить и как-то принять, а еще к тому же рассказать об этом в произведении искусства – это очень сложная задача. Але сапраўды важная была і заўсёды будзе. Бо грунтоўныя гістарычныя даследаванні, у тым ліку па тэме Халакосту, здабытак невялікай часткі грамадства. Масавую ж свядомасць фарміруе культура. І Лазар Ран гадамі крычаў голасам выяўленчага мастацтва пра трагедыю ў мінскім гета. Пра гэта сцвярджаў ён афортам, літаграфіяй, сангінай і тэмперай. Трэба ведаць і помніць усім, хто выжыў. А ён выжыў. А Лазарь Саулович вовсе не был похож на героя. Это был такой маленький, тихий, очень интеллигентный, прямо аристократичный человек. Учился он в Витебском художественном техникуме. Это тогда было средоточие такой творческой интеллигенции. Лазар маляваў з дзяцінства, але ў мастацкую вучэльню трапіў 19гадовым. Відаць, не надта просты быў той шлях. Дарэчы, у Віцебск юнак перабраўся з Полацку. Менавіта туды яго бацькі і пераехалі, пакуль першая сусветная грукатала коламі гармат па зямлі. Аднак скончылася тая вайна, скончылася і імперская ўлада, прыйшла ўлада савецкая, і ў чырвоным Віцебску таленавіты хлопец нарэшце стаў студэнтам. Отец, он был очень интересным человеком, если честно. Он в детстве играл на скрипке, во-первых. Во-вторых, он дружил с очень-очень многими нашими писателями, поэтами. И у папы есть серия фортов по местам Купаловским и Колосовским. Не надышоў яшчэ час, каб Лазару трэба было ўтойваць сваё імя і паходжанне. Да і вучэльня, дзе юнак займаўся, была створана на падмурку першай у расійскай імперыі прыватнай яўрэйскай школы жывапісу. З заснавальнікам яе Юдалем Пенам Ран, кажуць, паспеў не толькі пазнаёміцца, але і папрацаваць. А па заканчэнні тэхнікума перспектыўны малады спецыяліст хутка атрымаў месца мастака-ілюстратара ў дзяржаўным выдавецтве. До войны, насколько я знаю, он пытался осваивать технику афорта. Книг не было, интернета, естественно, тоже. Он делал все сам. Он по характеру был человеком удивительно деликатным, удивительно мягким в обращении, но очень твердым в позиции. Как человеческой, так и художнической. Сплывуць гады, і ўжо не проста мастак-ілюстратар, а выдатны жывапісец і графік Лазар Ран прачытае кнігу былога вязня мінскага гета Гірша Смолера. Мясціўцаў гета выдадуць у Маскве на ідыш у 1946-м. Праз год перакладуць на рускую мову. І доўгі час гэта кніга будзе адзінай крыніцай інфармацыі пра тое, што адбывалася ў Мінску з яўрэямі з 41 па 43. Але Ран да 44-го года будзе жыць і працаваць у Маскве, удзельнічаць у мастацкіх выставах і здабываць званне выдатнага партрэтыста, аўтара гісторыка-рэвалюцыйных кампазіцый. Іх ён працягне пісаць і пасля заканчэння Вялікай Айчыннай. Это все эскизы к вестям из Петрограда. Вот эту тетку я хорошо помню, она на Ульяновской там была в одном из этих соседних домов, и это была скандалистка, мерзавка редкостная. Ее все ненавидели, по-моему, все дворы ненавидели ее. Но ничего, вот портрет ее есть, и, кстати, хороший портрет. Яшчэ падчас вучобы ў Віцебску стане зразумела, што ні філасофскі экспрэсіянізм Шагала, ні кубізм і футурызм Малевіча, ні супрэматызм Лісіцкага не натхняюць Рана. Ён знойдзе сябе ў абсалютным рэалізме і саступіць некаторыя пазіцыі выключна дзеля таго, каб праўда факта не супярэчыла праўдзе мастацтва. Каб аркушы мінскага гета сталі бронебойнымі снарадамі. Вот он, конечно, график прежде всего. Особенно он любил афорт, самую, наверное, тонкую и глубокую во всех смыслах технику эстампной графики.
Причем у папы была аллергия достаточно серьезная на какие-то кислоты, я уже не помню на что. После этих вот всех протравливаний у него руки обсыпало. Але ён будзе рабіць і пераробліваць гэту серыю звыш 20 гадоў. Без дат, бо прыйдзецца ствараць новыя і новыя варыянты адной і той жа кампазіцыі. Кожная з 17 павінна быць выключна выразнай і тэхнічна дасканалай. А гэта ж металічная пласціна, не папера. Гумкай памылку не выправіш. І падзеі той жудаснай гісторыі не выправіш, як бы не жадаў. Оказавшись до войны в Москве, он не знал, что происходило здесь, на оккупированной территории в городе Минске. И об этой трагедии он узнал, вернувшись уже в Минск в 1944 году. И, в общем-то, эта трагедия становится для него действительно возможностью рассказывать об этой теме. Рана браў афорт, тэхніку якога, як і літаграфію, пачаў асвойваць яшчэ ў другой палове 30-х. Залатыя, здавалася б, 30-е, і нават сумна вядомы 37-й не чарнее плямай у біяграфіі творцы. Аднак толькі таму, што за краты малады мастак трапіў раней, у 34-м. Знакаміты 58-й артыкул выпісвалі за контррэвалюцыйную дзейнасць. Вось толькі падрабязнасці той справы загінулі ў архівах. Але лагерных этапаў і цемры ў засценках Лазар Ран усё ж пазбег. Кажуць, нават служкі сталінскага апарату разумелі, што ён унікальны графік, і карысці ад яго працы будзе значна больш, чымсьці шкоды ад яго вяртання ў савецкае грамадства. Што казаць, як у ваду глядзелі. Были работы и других художников, но такой полноты, такой убедительности и такого достойного тона, которым говорил об этом Ран, я больше не знаю. Ужо як вызвалены, але не рэабілітаваны, Лазар Ран працягвае працу. Ён возьме ўдзел і ў выставе да чвэрцьвекавога юбілею БССР у канцы 43-го. Прапаную гледачам афорт пасля бамбардзіроўкі. Хто б ведаў, што праз год мастак вернецца ў вызвалены Мінск, каб знайсці родных і раптам не знойдзе горада. Толькі месца, якое стало магілай для яго сям'і і мясцовых сяброў. Не было города. И примерно от района вокзала до нынешней библиотеки национальной можно было вот так посмотреть. Это было просто поле битого кирпича. С ужасом после смерти папы от одной из малолетних узниц, ее звали Ева, и она работала где-то в Дворце искусств. Пришлось просто нам с ней встречаться. Вот она сказала, что там у папы, этого я не знала, что у папы там где-то родился 3-й ребенок, сын маленький. Тады, у 44-м, у Мінску, Лазар, як біблейскі цёзка, фізічна не памёр і не ўваскрос, але здабыў галоўную тэму свайго жыцця – мінскае гета. Яно было адным з самых вялікіх, перапоўненых і жудасных у Еўропе. Па жорсткасці наглядчыкаў і ўмовах жыцця мала чым адрознівалася ад канцлагера. У мінскае гета ўвайшлі звыш 100 000 чалавек. Выйшаў толькі кожны 5-й. Мама как-то шла и встретила знакомую, Софа ее звали, и с сыном. Но она как-то ее заметила. Мама говорит, а куда ты идешь? Не знаю, некуда. Мама говорит, пошли ко мне, я тебя спрашиваю. У акупаваным Мінску Стасі Кісліцынай і яе маці пашчасціла выжыць дзякуючы караням. Ганна Платонаўна Эйтвіт паходзіла з паволжскіх немцаў, што з лёгкай рукі Кацярыны II змянілі Фатэрлянд на Хаймат у расійскай імперыі. Вось і атрымалася, што падчас Вялікай Айчыннай Ганна Эйтвіт і яе дзеці сталі фольксдойчы. Менавіта на гэткіх этнічных германцаў нацысты-заваёўнікі ўскладалі асаблівую ролю. Гэта дакладна пазначана ў генеральным плане Ост. Але Ганна Платонаўна і яе дзеці хавалі ў склепе свайго дома яўрэйку з сынам. Пад дрэвамі алеі праведнікаў, каля ямы, павінна быць і таблічка з прозвішчам Эйтвіт. Ведь очень важно, чтобы в этих страданиях мы остались людьми. Это гораздо важнее, может быть, даже знамя победы над Рейхстагом и немецкий знамен, брошенных под ножем мавзолея. Мы остались людьми в Великой войне. Незгасальнае пачуццё страху, чаканне смерці, голад, холад, бруд павінны былі знішчыць у вязнях мінскага гета ўсё чалавечае. Але не знішчылі.
Бо людзі не толькі выдумалі сістэму сховішчаў і малін, але і стварылі ў гета падпольную арганізацыю. Адным з яе кіраўнікоў якраз і быў Гірш Смолер, аўтар знакамітай кнігі. Разам з гарадскімі падпольшчыкамі падпольшчыкі-вязні здолелі вывесці частку людзей у партызанскія атрады і выратаваць каля 300 дзяцей. Але мастаку Лазару Рану выпаў білет на жыццё на адну асобу. Яго маці, сёстры, жонка і 3 дзяцей загінулі ў гета. І ў гета часцей здаралася так, што той, хто памёр, шчасліўшы за тых, хто выжыў. Чтобы говорить об этом, требовалась особая смелость, да, то есть вот о такой жестокости, которая происходила здесь, и вот об этой неизбежности, которая случилась прямо в центре города, да, то есть, мне кажется, это тоже нужно было иметь особую силу духа, чтобы рассказать об этом. І штораз узнікае пытанне, ці глядзяць на нас з аркушаў мінскага гета твары блізкіх мастака. Дакладна ж вядома адно. Графік нідзе і ніколі пра гэта не згадваў. Мы не говорили про это. Меня назвали именем его дочери первой. И вот эта собственная боль наложилась на боль его поколения, на боль его соотечественников. И, наверное, поэтому она была так проникновенно, глубока и очень широко, и, знаете, без истерии представлена. Вот там не было истерики. Пакуль вайна будзе ісці, Ран будзе шмат жывапісаць. А калі Вялікая Айчынная скончыцца, ён створыць шэраг серый афортаў. Сярод іх з'явіцца і мірны цыкл кіжы, і беларуская архітэктура, серыі па коласаўскіх і купалаўскіх мясцінах. Надо отдать должное, отец зарабатывал, конечно. Неплохо зарабатывал на портретах. И Хрущев у нас где-то валяется. И он создал великолепную серию «Героев Брестской крепости». И все-таки делом жизни была серия «Гетто». Мы поздние дети с братом. Маме было 39, когда я родилась, отцу 41. Это и у мамы был второй брак, и у папы. Маминого первого мужа за 5 лопат, украденных у него на стройке, он был каким-то прорабом, отправили в лагеря, там он сгинул. Вот. А папина семья погибла. Детей не было у мамы от первого брака. Горы нельга было забыць, але можна было на пэўны час прыхаваць пад штодзённым клопатам і новай трапяткой пяшчоты да жанчыны. Бо жыццё павінна перамагаць. Але і гора, казалі продкі, трэба гараваць. І Лазар Ран гараваў, выдзіраў праз вогнетрывалы лак на метале жудасныя навелы мінскага гета. Распачаўшы працу ў сярэдзіне 50-х, мастак не абмяжоўваў сябе часам. Это не изображение конкретных людей. Это скорее истории вот этих человеческих судеб, да, как изменился мир после Великой Отечественной войны. То есть кто оказался жертвами Минского гетто. И в его работах мы видим вот эти вот, ну, как бы аллегории. Всем было плохо в гетто, всем было плохо в лагерях. Но поскольку художник, в широком смысле этого слова, там, музыкант или художник, или актер, человек, живущий без кожи, этим людям всегда тяжелее. На этих людях всегда виднее. В этих образах вот вся обнаженность, сила и чудовищность этой боли и этой ситуации. 70-е. Тады Лазар Ран яшчэ не ведаў, што на яго ўнутраным гадзінніку пайшоў адваротны адлік. Мастак працаваў, рабіў дзясяткі накідаў, дачка не памятае бацьку без алоўка ў руцэ. Ён паўтараў графічныя вобразы ў жывапісе, пераключаўся на новыя тэхнікі, літаграфію, скульптуру, скульптурныя рэльефы. Гаварыце, слухайце, помніце, гэта не толькі назва, але і заклік. Бо хто, калі не мы?
Говоря про этого художника, мы должны не забывать о вот этой социальной позиции, высокой социальной позиции, когда человек в своем творчестве и своим творчеством стремится обратить внимание на какие-то очень трагические моменты, да, истории. Его серия портретов еврейских писателей давала возможность погрузиться в культуру, которую мы совершенно не знали. Мое поколение, независимо от национальности, не знали, потому что все это было вместе с войной практически выжженная земля. На тых афортах ніхто не плача над мёртвымі. Там толькі партрэты на надмагіллях. Але серыя, першапачаткова названыя «Разбітыя помнікі», не пройдзе цэнзуру, бо сярод пісьменнікаў знойдуцца ахвяры сталінізму. Той жа Мінчук і Зіхарык, які пісаў і па-руску, і па-беларуску, яго рэпрэсавалі ў 37-м, а жонка творцы Дзіна сабрала і адкрыла ў Мінску мужаву бібліятэку. Искусство евреев здесь – это неотъемлемая часть белорусской культуры, белорусского искусства. Это просто плоть от плоти. Нельзя себе представить русское искусство того времени без произведений художников, писателей, музыкантов. Поэтому то, что было сделано Раном, это был большой вклад в целом белорусское искусство, белорусскую культуру. Ну и, конечно, напоминание о культуре евреев. Адліжныя 70-е змяняліся за вокнамі перабудовачнымі 80-мі, а некаторыя рэчы не змяняліся. Аркушы мінскага гета і яўрэйскіх пісьменнікаў не траплялі ні ў часопісы, ні ў галерэі, ні на выставы. Лазар Ран разумеў, што працуе ў стол, і месца ў яго стале пакуль хапала. Не ведаў ён толькі, што ў ім, як чорная ідэя, спела Пухліна. Спела амаль 18 гадоў. І ўсё ж перад тым, як рана забраў рак, мастак убачыў сваю апошнюю выставу. Когда Лазарю Саучу исполнялось 80 лет, и была запланирована его выставка, он уже был очень-очень плох. И тогдашнее руководство Союза так оттягивало эту выставку. И так как-то сложились обстоятельства, что-то у них тут сорвалось. Ну и как-то мы тут подпрыгнули, быстро привезли работы, быстро расставили и поставили перед фактом. Я позвонила его супруге, он уже трубку взять не мог. И говорю, и вот сейчас включайте телевизор. И действительно, мы открылись, и через некоторое время это показали открытие. А еще через час она позвонила и сказала: Ларисочка, вам большое спасибо. Он увидел и сказал: ну все, теперь я могу. И ушел. Сусвет адкрыў для сябе Лазара Рана яшчэ ў 1979-м. Тады пры дапамозе нямецкай мастачкі Леі Грундзік альбом з гравюрамі мінскага гета закупіла Дрэздэнская карцінная галерэя. А на радзіме графіка гэтага нібыта і не заўважылі. І не заўважалі ажно да 91-го года, калі не стала ўжо ні савецкай краіны, ні самога мастака. Потом я сделал выставку и решил, что при какой-то возможности я готов делиться этим с людьми, чтобы история вот этой нашей семьи и история Лазаря Рана, чтобы об этом знали, помнили и не забывали. Пра Рана не забыліся. Праз тыдзень пасля сыходу мастака родныя атрымалі паперу аб яго рэабілітацыі, якая пасля шэрага пераездаў недзе згубілася. Аднак захавалася галоўнае – шчырая памяць і мастацкія творы, сярод якіх 17 аркушаў навел. Адну з іх, у Маліне, берагуць у музеі гісторыі і культуры яўрэяў. Маліна значыць патаемнае сховішча. І сёння гэты музей таксама патаемнае сховішча. У ім жывуць гісторыі сотняў людзей у аповедах і артефактах. Вход сюда бесплатный. Вы можете в любое время, записавшись, предварительно прийти. Я расскажу вам все, покажу. Для меня самый ценный экспонат – это курточка, которая была принесена женщиной из Минского гетто. И в своем роде он уникальный. Але гэтыя гісторыі застаюцца незапатрабаванымі, бо якраз людзі сюды і не завітваюць. І хутка музей спыніць сваё існаванне. Ці не? Бо ўсё на свеце ўзаемазвязана. І ўсе, і кожны, хто сапраўды жадае, можа нешта змяніць. Дык вось, каб стаць абаронцам жывых і мёртвых, нічога асаблівага рабіць не трэба. Прыйсці сюды аднойчы, і будзе дастаткова, бо і мастак Лазар Ран сваім прыкладам сцвердзіў. Часам трэба проста раздзяліць з кімсьці цяжар ведаў, як ношу. І тады ўсяму грамадству будзе лягчэй яе несці.